Гэтымі днямі Кітай стаў на нейкі кароткі час цэнтрам сусветнай палітыкі. Там прайшлі два саміты: саміт Шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва і ШАС+, то бок краіны, якія супрацоўнічаюць з гэтай арганізацыяй. Ну і 3 верасня адбыўся самы буйны ў гісторыі Кітая парад, прысвечаны 80-годдзю перамогі над Японіяй і ўвогуле перамогі ў другой сусветнай вайне. Пекін сабраў на гэтае мерапрыемства кіраўнікоў 26 дзяржаваў, і гэта такая яскравая дэманстрацыя жадання і імкнення кітайскага кіраўніцтва прадэманстраваць, што вось ён новы цэнтр сілы, вось ён новы цэнтр міжнароднай вагі, гэта Кітай. І прычым, калі ў геапалітычным плане Кітай супернічае з США на статус, скажем, цэнтра сілы, то ў ідэалагічным плане Кітай канкуруе з Расіяй. Звярніце ўвагу, якая канкурэнцыя адбывалася паміж Масквой і Пекінам, дзе больш збярэцца сусветных лідараў дзеля святкавання гадавіны перамогі ў другой сусветнай вайне. 9 траўня ў Маскве і вось 3 верасня ў Пекіне. То бок Кітай прэтэндуе на статус галоўнага пераможца ў другой сусветнай вайне. Калі казаць пра саміт ШАС, то зноў жа тут Кітай, ну і Расія ў тым ліку спрабавалі паказаць, што гэтая арганізацыя ёсць альтэрнатыва тым міжнародным арганізацыям, якія з'яўляюцца заходнецэнтрычнымі, еўрацэнтрычнымі. І вось, маўляў, удзельная вага краін ўсходу, краін поўдня, яна павялічваецца. Але тут ёсць адна вялікая праблема. Справа ў тым, што Шанхайская арганізацыя супрацоўніцтва аб'ядноўвае вельмі розныя краіны з рознымі інтарэсамі, з рознымі геапалітычнымі матывамі і памкненнямі, з рознай культурай, рознай рэлігіяй, рознай цывілізацыяй. І знайсці агульную мову, а ўжо выпрацаваць нейкія агульныя палітычныя кірункі даволі цяжка. Больш за тое, у гэтую арганізацыю ўваходзяць краіны, якія знаходзяцца, скажам, у канфлікце. Індыя і Пакістан нядаўна вялі вайну, Іран не так даўно быў у стане вайны з Ізраілем і ЗША, ну і Расія вядзе вайну. Але гэтая арганізацыя ніяк не дапамагае сваім чальцам. І калі казаць увогуле, то Шанхайская арганізацыя супрацоўніцтва – гэта азіяцкая арганізацыя, якая аб'ядноўвае краіны Азіі. І Беларусь там як бы з боку прыпёка, ёй там асабліва няма чаго рабіць, бо няма вялікіх інтарэсаў у Беларусі, якія б аб'ядноўвалі яе з краінамі Азіі. Гэта не стратэгічны выбар Беларусі, як казаў Лукашенка, гэта стратэгічны выбар аднаго чалавека, менавіта самога Лукашенка. Візіт Лукашенка ў Кітай у звязку з гэтымі урачыстасцямі цягнуўся 4 дні. Былі праведзены паўнавартасныя перамовы не толькі з Сі Цзіньпінам, але і з кіраўніцтвам Кітая. Прычым усе звярнулі ўвагу, што Лукашенка заявіў, маўляў, мы будзем пераймаць досвед Кітая ў палітычным сэнсе, досвед палітычнага ладу Китая. Вот лично я уже пришел к тому, что и политически, и в устройстве государства
мы должны у вас что-то перенять. Я вас поздравляю, что вы по-китайски мудро, аккуратно, без революций и потрясений ведете свою страну к той цели, которую вы определили. Што маецца на ўвазе? Маецца на ўвазе тое, што ў Кітаі няма выбараў кіроўных органаў улады дзяржаўных. І вось гэта найбольш прываблівае Александра Лукашэнку. Ён раней казаў, што добра было б, каб мы ў Канстытуцыі запісалі, што прэзідэнта выбірае ўсе беларускі народны сход. То бок палітычная сістэма без выбараў, вось той ідэал, да якога ўрэшце прыйшоў Лукашенко. Калі казаць пра некія элементы эканамічнага супрацоўніцтва, то шмат было пафасных слоў, але казаць пра нейкія канкрэтныя вынікі, пра нейкія канкрэтныя дамоўленасці, нейкія канкрэтныя праекты не выпадае. А больш за тое, тут цікавы такі сюжэт. Падчас перамоваў кіраўнік Кітая Сі Цзіньпін казаў, што вось нам варта акцэнтаваць увагу на супрацоўніцтве ў галіне навукі, інавацый, новых тэхналогій. Пра гэта ж казаў і першы віцэ-прэм'ер Мікалай Снапкоў, калі ён казаў, што новыя інвестыцыі прывядуць да таго, што тэхналагічная структура Беларусі памяняецца пад уплывам вот гэтых кітайскіх інвестыцый. А потым адбыліся перамовы Лукашэнкі з прадстаўнікамі, з кіраўнікамі кітайскага бізнесу. І пра што яны гаварылі, і што мы высветлілі? Аказваецца, гаворка ідзе пра тое, каб кітайцы будавалі ў Беларусі цяпліцы и выращивали кветки. У вас новейшие технологии, насколько я владею ситуацией, по проектированию, строительству и эксплуатации тепличных комплексов. Поэтому мы вас ждем в Беларуси. Земель и почвы, пригодные для теплиц, у нас хватает. Ну, казаць, што гэта новыя тэхналогіі не выпадае. Гэтым тэхналогіям ужо не тое, што дзесяцігоддзі, шмат стагоддзяў. Ну, а ўсё астатняе выглядала з гледзяшча вонкавага, з гледзяшча карцінкі, з гледзяшча піару зусім недрэнна. Лукашенко стаяў сярод іншых лідараў краін Азіі і ўсходу. Ну і як бы для беларускай аўдыторыі ўсё гэта паказвалі як вялікі дыпламатычны прарыў, хаця практычнай карысці Беларусі ад гэтых мерапрыемстваў на гарызонце пакуль не праглядаецца.